31 ліпеня ў гандлёва-забаўлейшым цэнтры Ясісі адбылося уручэнне галоўных прызоў 38-га тура гульні «Удача в придачу». 91, 92 і 93 аўтамабілі ад Евраопт былі ўручаны Інне Лауткінай з Віцебска, Ірыне Саракар з Гомеля і Алене Сенько з Барановіч. Ключы ад 18-й разыгранай у гульні мінскай кватэры ў прэстыжным раёне паблізу ад Мінск-арэны шматдзетнай маці Алені Мелкумян. А 5 жніўня пераможцы 38-га тура гульні «Удача в придачу» атрымалі яшчэ і 200 грашовых прызоў па 1000 рублёў от Евраопт у Палаце Республики. Вот так получилось. Играли, ходили в магазин. Вот получилось нам такое счастье. Выиграли 1000 рублей. Это ваш первый выигрыш? Нет, у нас еще было 3 раза, по 10 рублей мы выигрывали. И вот 4-й раз 1000. Удзел у святочнай цырымоніі ўзнагароджвання пераможцаў прынялі і вядомыя эстрадныя артысты Беларусі. Сярод іх Ольга Рыжыкова, Тэа і Александр Саладуха. Адбылося сапраўднае свята. Я хочу сказать, что я живу напротив Евраопта, дом. Поэтому все покупаю только в Евраопте, практически все. Но самое интересное, что я давно зарегистрирована, давно все покупаю, но сейчас живу на даче. И уже вот, собственно, 3-й месяц я в городе не была. Приехала в прошлую пятницу, буквально перед розыгрышем, в город. Сходила в магазин и купила ребенку чипсы. И выиграла. Жыхары Брэста і Брэсцкай вобласці ў 38 тура гульні «Удача в придачу» выиграли 17 грашовых прызоў по 1000 рублёў. Выиграли. Первый раз в жизни. Повезло. Работаю в Евраопте. Была на работе. Пришла СМС. Не верила долго, пока сюда не попала. Ну и сюда попали. Как впечатление? Шикарное. У ребенка завтра вот день рождения, так что им подарок хороший. Заехали в Сморгоне в магазин и предложила ребенку взять шоколадку. Говорю, давай возьмем. Взяли шоколадку, ну вот наша шоколадка за 1000. Статистика сведчыць, што за 38 тураў гульні «Удача в придачу» пакупнікам Евраопта з Брэсцкай вобласці было ўручана амаль 35 000 прызоў на агульную суму больш за 750 000 долараў. Сярод іх 2 кватэры ў сталіцы, 11 аўтамабіляў і 24 пуцёўкі на дваіх у лепшыя атэлі Турцыі, Егіпта, Туніса, Марока, Іорданіі, Грузіі і Кіпра. Так што ж неабходна дзеля таго, каб пашчасціла і вам? Усё проста. Зрабіць пакупкі ў магазинах Евраопт ці інтэрнэт-гіпермаркетах «Е-доставка» і «Гіпермол» да іх закрыцця ў пятніцу 11 жніўня. А ўжо на наступны дзень, 12 жніўня, больш за 20 000 прызоў 39-га тура знойдуць сваіх уладальнікаў. Розыгрыш адбудзецца ў 13:20 у сталічным цэнтры Ясісі па вуліцы Дзянісаўскай 8. А дапамогуць у вызначэнні пераможцаў зоркі беларускай эстрады і вядомы нямецкі гурт «Дефас». Таксама гэтая субота адкрые новую старонку ў гісторыі гульні «Удача в придачу». Магчымасці для пакупнікоў стане ў 2 разы больш. З 12 жніўня стартуе не толькі 40-й тур гульні «Удача в придачу», але і «Удача в придачу 2» з магчымасцю моментальнага выйгрышу. З гэтага дня за кожныя 10 рублёў пакупнікоў даецца на каце спецыяльная скрэч-карта. Шанец на дадатковы выйгрыш, дзе пад спецыяльным пакрыццём вы можете знайсці свой прыз тут жа ў магазине. Шакалад, каву і сертыфікаты на 10 і 100 рублёў. Пры гэтым чэк пакупніка таксама прымае ўдзел у розыгрышы суперпрызоў, які адбудзецца 26 жніўня, дзе вы можете стаць уладальнікамі буйных грашовых сум, аўтамабіляў і кватэры ў Мінску.